Прывітанне. Вы глядзіце праект «Радыё Свабода. Беларусь пасля 26 студзеня». З вами Юрый Дракахруст. Вынік выбараў выглядае перадвызначаным. Але што не перадвызначана пасля іх? Адказ на гэтыя і іншыя пытанні мы будзем шукаць у размовах з аўтарытэтнымі палітолагамі, аналітыкамі, сацыёлагамі і гісторыкамі. Сёння наш госць, якраз доктар паліталогіі, кіраўнік праекту «Беларуская ініцыятыва» брытанскага Chatham House Рыгор Астапеня. Рыгор, прывітанне. Добрый день. Рыгор, ёсць шмат падставаў меркаваць, што выбары 25-го году не будуць ані свабоднымі, ані дэмакратычнымі і што іх пераможца ўжо вызначаны. Таму ў гэтай праграме мы будзем гаварыць не пра тое, што будзе 26 студзеня, а што будзе пасля. Так вот, наконт пасля. Як прыход да ўлады ў ЗША Дональда Трампа можа паўплываць на стаўленне Захаду да Лукашэнкі і да дэмакратычных сілаў? І да 26 студзеня, і пасля. Я думаю, што ключавое пытанне тут гэта якім чынам Дональд Трамп можа паўплываць на хаду вайны ва ўкраіне і адпаведна якім чынам гэта паўплывае ўжо на Беларусь. Я думаю, што многія людзі схільныя лічыць, што Дональд Трамп з'яўляецца хутчэй пагрозай для рэлевантнасці дэмакратычных сілаў. І з другого боку, што Дональд Трамп з'яўляецца нейкім шансам для того, каб Александр Лукашенко здолеў перафармуляваць сваё месца ў міжнароднай палітыцы. Я думаю, што ёсць пэўныя аргументы на гэты конт, так? Я думаю, што сапраўды ёсць пэўны момант, што рэлевантнасць дэмакратычных сілаў зніжаецца. Это адбываецца, пэўна, не толькі таму, што змяняюцца людзі у заходніх урадах, але просто таму, што час збежыць і становіцца адпаведна менш цікава Беларусь. У выпадку ж Лукашэнкі, я думаю, што сапраўды тут ёсць магчымасць таго, што Злучаныя Штаты могуць крыху перафармуляваць свае стаўленне да рэжыму ў Беларусі. Усё ж такі Александр Лукашенко, пэўна, гэта адчувае, менавіта таму ён рассыпаўся ў кампліментах у дачыненні да Трампа адразу пасля абрання Трампа. Таму я думаю, што тут ёсць такая імавернасць, хоць зноў жа мне падаецца, што многія людзі ў Беларусі, у Менску могуць не адчуваць, наколькі мала зацікаўленасці ў заходніх урадаў, каб мець стасункі з Лукашэнкам. Рыгор, мы яшчэ паговорым пра наступствы магчымага міру для Украіны, а давайце вот беларускі сюжэт, унутраны беларускі сюжэт, гэта інтэнсіўнасць рэпрэсіяў. Інтэнсіўнасць рэпрэсіяў і, як іх скосны паказнік, колькасць палітвязняў, як індыкатар. Ці будзе гэта мяняцца пасля выбараў? Ну, пакуль мы бачым змацненне рэпрэсіяў. Новых людзей саджаюць, арыштоўваюць, ідзе пэўнае паглыбленне рэпрэсіяў, хаця, можа, і не вельмі пашырэнне. З іншага боку, вось вызваленне яшчэ 31 палітвязня. Сустрэча, спатканне Марыі Калеснікавай з бацькам. На цяперашні момант, вот калі мы з вами размаўляем, 1275 палітвязняў, крышачку менш, чым 1300. Вот в этом сэнсе, што вы прадбачыце пасля 26 студзеня? Я думаю, што рэжым цяпер бачыць пэўную свой інтарэс у тым, каб паступова вызваляць людзей. Я думаю, гэта працягнецца, таму што такім чынам яны паказваюць Захаду сваю здольнасць да нейкіх крокаў, якія ляжаць у інтарэсах Захаду, да? Ці прынамсі у каштоўнасцях Захаду, хутчэй можна сказаць. Таму гэта хутчэй за ўсё працягнецца. І гэта, в прынцыпе, невялікая саступка, не такая ўжо і значная, там, вызваленне некалькі дзесяткаў людзей. І гэта для рэжыму досыць лёгка зрабіць.
І гэта все ж таки заўважаюць на захадзе, пра гэта хоць неяк узгадваюць, кажуць. Таму мне падаецца, што хутчэй за ўсё штосьці падобнае працягнецца. Калі ж рэжым пабачыць, што ёсць нейкая імавернасць трапіць за стол перамоваў паміж захадам і Расіяй, то я думаю, што працэс вызвалення набярэ, пэўна, нават сваю хуткасць. Але з другого боку, не варта ўсё ж перабольшваць значэнне ролі палітвязняў для самога захаду. Ўсё ж таки для іх гэта тэма другасная, трэцісная, 10-го парадку і гэтак далей. Рыгор, і вось некаторыя эксперты кажуць, што для Трампа гэтая тэма яшчэ, скажем так, калі так можна сказаць, больш другасная, ці на нейкім яшчэ больш далёкім ад пачатку месцы. Ці згодны вы з гэтым, што яго прывабіць вызваленнем палітвязняў, ну, как-то не выпадае? Я думаю, што ёсць пэўнае рацыянальнае зерне ў гэтых словах. Сапраўды, Трамп прыходзіць як чалавек, который менш схільны звяртаць увагу на менш важныя сюжэты з пункту гледжання того, што называецца там амерыканскімі інтарэсамі, да? Што Трамп называе амерыканскімі інтарэсамі. Таму мне падаецца, што сапраўды гэта азначае, што гэтым моцна не прывабіць захад. З другого боку, гэта наадварот ствараеш пэўную умову для того, што калі Лукашенко хоча завабіць, да, прыцягнуць увагу, тады ён павінен вызваляць больш і рабіць больш заўважныя, зразумелыя крокі, которые бы прымусілі захад звярнуць сваю увагу на Лукашенко. Мы ўжо казалі, я казаў на пачатку нашай гутаркі пра тое, што, зразумела, усур'ёз разглядаць гэтыя выбары як выбары не выпадае. Але, тым не менш, некаторыя асаблівасці кампаніі, якая ўсё ж ідзе, яны, можа быць, і важныя. Я нагадаю, 5 ініцыятыўных групаў збіраюць подпісы, група Лукашэнкі і яшчэ 4 кандыдатаў. У тым ліку група Ганны Канапацкай. 2 зняліся, і некаторыя прэтэндэнты, што цікава, абвяшчаюць, што яны самі за Лукашэнку, яны падпісваліся за Лукашэнку, і што яны пайшлі ў кампанію, каб падтрымаць яго. Неяк дзіўнавата, але тым не менш, вот менавіта такая хада кампаніі, што это азначае для перспектывы, для часу, які наступіць пасля 26 студзеня. Апрыёрі кажучы, Лукашенко мог адзін вылучыцца. Ці там з Гайдукевічем, умоўна кажучы, ці з Канапацкай. Удвох і хопіць. Кандыдаты маглі імітаваць барацьбу, што да, вот мы хочам все ж таки як бы стаць прэзідэнтамі, а не тое, што прыйшлі дапамагаць Лукашенку. А яно ёсць вот так. 5 и мы пришли дапамагаць Лукашенку. Что это означает для перспективы? Я думаю, что для перспективы это не так и шмат означае. Гэта хутчэй паказвае, што няма некага выразнага сцэнарая, якім чынам улады хочуць праводзіць гэтыя выбары для сябе. І я думаю, што гэта таксама паказвае некаторыя своеасаблівасці рэжыму, які існуе ў Беларусі, што некаторыя іхнія крокі незразумела для чаго служаць. Ну, я думаю, што вось гэты удзел нібыта кандыдатаў пасля іх зняццё праз тыдзень. Ці, напрыклад, калі мы узгадалі таксама палітвязняў, удзел там Юрія Воскресенскага ці Романа Пратасевіча у нейкіх вызваленнях. Гэта ўсё рэчы, которые насамрэч не з'яўляюцца такімі ж прывабнымі, прыцягальнымі і так далей. Яны наўрад ці спрыяюць, дапамагаюць рэжыму тым, каб данесці сваю думку, што яны гатовыя рухацца далей і гатовы да нейкіх размоваў захаду. Зараз такое больш шырокае пытанне, чым палітвязні. Это шансы на адлігу. Адліга – это не толькі колькасць палітвязняў. Это і становішча грамадзянскай супольнасці, гэта і спыненне рэпрэсіяў, і, скажем, свабода медыа, ну і шмат што насамрэч. Мы памятаем, як гэтыя адлігі былі, скажем, і пасля 2006-го, пасля 2010 году. Як бы адлігу складана з нечым пераблытаць.
Вот як вы лічыце, ці ёсць нейкія механізмы ў беларускай уладзе, якія бы падштурхоўвалі да адлігі? Ці як бы чаго шукаць ад добра? Ну і так ім не кепска. Вот, умоўна кажучы, можа, нам з вами кепска, а ім нармальна. Ім нармальна, у них все функцыянуе, все кантралявана. Ну, так жорстковато, можа быць, калі параўноўваць практыку там да 2020 году, ну нічога. Зато утульна, зато спакойна, зато бяспечна. На што вот як бы шукаць прыгодаў? Я думаю, что внутри системы может быть пачуццё, что сённяшні стан хоть и комфортны у нейкай ступені для самой улады, але ён усё ж таки можа змяніцца. І ён можа змяніцца акурат з таго, з чаго мы пачыналі, з прыхода Дональда Трампа, з пачатку нейкіх размоваў адносна вайны, і таму улада ўсё ж таки не хацела аказацца тут лішняй, непатрэбнай і так далей, каб такім чынам не лабіяваць свае інтарэсы. Да? То бок, напрыклад, вось у любым разе перамовы аб вайне гэта хутчэй за ўсё таксама будзе ўключаць у сябе, што Расія будзе падымаць пытанне некаторых санкцый, которые былі ўведзены ў дачыненні да яе. І адпаведна она будзе лабіяваць, каб гэтыя санкцыі здымаліся. Калі Александра Лукашэнкі за сталом няма, тады і пытання не будзе пра то, каб здымаць нейкія санкцыі ў дачыненні да Беларусі. Таму, адпаведна, Александру Лукашэнку важна трапіць за нейкі перамоўны стол, да, ці прынамсі быць там недалёка. Каб, напрыклад, каб расійскія калійныя ўгнаенні вось ездзяць па свету, да, не знаходзяцца пад такімі санкцыямі, як знаходзяцца беларускія калійныя ўгнаенні. І, адпаведна, Лукашэнку трэба прасунуць гэты інтарэс. І, канешне, калі пытанне стаіць так, што вось тут перамоўны стол, і за гэты перамоўны стол Лукашенко не можа трапіць, таму што ён себе паводзіць адносна дрэнна з пункту гледжання там тых ці іншых людзей, но адпаведна Лукашенко не так уж і складана змяніць свае паводзіны. Пытанне толькі ў тым, ці бачыць ён гэта патрэбным тут і цяпер, да? І зноў ж, я думаю, што ёсць пэўная праблема ў выпадку рэжыма у тым, што яны часам, мне падаецца, недастаткова разумеюць, наколькі неважнымі яны з'яўляюцца тут і цяпер для многіх заходніх палітыкаў і наколькі дзіўнымі іхнія паводзіны выглядаюць для гэтых палітыкаў. Ну вот яшчэ одно пытанне, мы ўжо як бы пераходзім да контураў магчымага міру і наступстваў для Беларусі. Гэта сапраўды месца Лукашэнкі за гэтым сталом, на неком отдалении от этого стола перамоваў. Ён сапраўды весь час як бы націскае, вот трэба. Магу за столом посядзець, магу пасярэднікам, калі ласка, вот 15-м годзе ж я это все рабіў, там вёдрамі таскаў каву, магу пастаўніком добрых паслугаў, калі ласка, палац незалежнасці, все готовы і Трампа, і Путіна, і Сі, весь свет прынять. Цікава адзначыць, што расейцы некалькі разоў, прынамсі Пескоў і Лаўроў, казалі пра этот сюжет, што вот Беларусь ці то гарант бяспекі ўкраіны, ці ўдзельнік перамоваў. То есть Расія, в принципе, готова бачыць Лукашенку за этим столом. А Трамп? Я думаю, что можно завести пэўныя аргументы. Там Трамп, ему могут сказать некоторые аргументы, ягоныя союзники, например, Орбан, который мае добрые стосунки с Александром Лукашенком и, дакладней кажучы, з усім існым рэжымам Беларусі. Але з другого боку, пытанне для Трампа, а навошта ім тут? То бок тады Александр Лукашенко павінен сфармуляваць нейкую сваю прапанову, якая была бы лепшая за прапанову Пуціна адносна Беларусі. То бок ён павінен штосьці прынесці за гэты стол. Калі ж ён, уявім сабе сітуацыю, прыходзіць проста каб паўтараць тэзісы Расіі, ну я не думаю, што Трампу захочацца гэта слухаць. І хутчэй за ўсё будзе прынята рашэнне, што окей, мы можам з Расіі там некаторыя санкцыі у выпадку перамоваў зняць, ну а з вось гэтых можам не здымаць, бо незразумела, што яны кажуць за сталом,
незразумела, як яны сябе паводзяць, і вызваляюць па 30 чалавек раз на 2 месяцы, і мы не разумеем, навошта нам з гэтым звязвацца. Таму я думаю, такі сцэнар таксама імаверны. Тут ёсць тут ёсць разгалінаванне, тут ёсць розныя сцэнары, якім чынам амерыканскае кіраўніцтва можа ўспрымаць Александра Лукашэнку, і гэта акурат пытанне там да Александра Лукашэнкі, да, якім чынам ён хоча сябе паказваць і прадаваць. І калі ён захоча сябе прадаваць як чалавек, который штосьці здольны змяняць, ну, адпаведна, тады ему трэба будзе гэта змяняць, ему трэба будзе гэта даказваць, ему трэба будзе вызваляць значна больш людзей, ему трэба будзе неяк інакш фармуляваць свае думкі. Калі ж працягнецца так, як цяпер, мне падаецца, што все ж таки не трэба пераацэньваць значэнне вызвалення 30 палітвязняў раз у месяц для амерыканскага ўраду. Я думаю, што тады пазіцыя Амерыкі будзе ў тым, што давайте все ж таки да Расіі, да, давайте паміж сабой дамаўляцца, а з гэтым вы як-небудзь самі пасля данесеце інфармацыю. А вот той аргумент да справядлівасці Лукашэнкі, што, маўляў, ну вот калі заключалі рыйскую дамову, так нават БССР прадстаўлена не была фармальна, а вот цяпер таксама нас хочуць кинуть, обдурить, не уличить наши интересы, а вот мы ж важная держава, мы ж вот тут поміж Польшей, Россией, Украиной, Литвой, и вот як же без нас, як же без нашего меркавання. Это для когось пераканаўча? Я думаю, что у заходнім истеблишменте есть твердое перакананне, что Александр Лукашенко – это марионетка Кремля, і яны шмат у чым задаюцца сваім пытаннем, навошта мы нават з ім павінны размаўляць. То бок ёсць зразумела памкненне падтрымліваць суверэннасць, і таму шмат у чым яны працягваюць нейкія размовы з дзейсным рэжымам, але ўсё ж такі я бы не пераацэньваў той, як Захад глядзіць на Беларусь, наколькі суверэнна ён успрымае дзеянні Александра Лукашэнкі. Рыгор, а зараз да вашага смелага прагнозу, які вы выказалі пэўны час таму, што выбары 25-го году будуць апошнімі выбарамі Александра Лукашэнкі. Што ў 30-м годзе ён прынамсі не пойдзе ў прэзідэнты. Можа, застанецца старшынём УНС, можа, ўвогуле паедзе там як Дыаклетыан капусту вырошчваць, невядома. Але ваша гіпотэза, што это апошні тэрмін. Уже старенькі, як вы кажаце, дзед, вот тут падымаецца там крутой, там сын, ну і гэтак далей. Ну, мы чулі розныя цікавыя прагнозы, смелыя прагнозы, напрыклад, што Лукашенко не пойдзе на выбары, а он взяў і пайшоў на гэтыя, на выбары 25-го. Так можа і з вашым прагнозам вот пра транзіт так жа будзе? Ці у вас ёсць нейкія аргументы, чаму это вот так, а не просто таму, што вот прыгожая схема? Ну, я думаю, что калі Александр Лукашенко будзе себе адчуваць праз 5 гадоў лепш, чым ён адчувае себе сёння, то нам варта чакаць, што ён будзе прымаць удзел у выбарах 30-го года, але ўсё ж такі працэс старэння ідзе, і я думаю, што калі паглядзець, як Александр Лукашенко выглядаў 5 гадоў таму, 10, 15 гадоў таму, то ўсё ж такі мы выразна бачым, што ідзе вось гэты працэс біялагічнага старэння, і чалавек адчувае сябе горш, і менавіта таму ён і сам, у прынцыпе, уздымае гэтую тэму. І ён жа ж увесь час кажа свайму палітычнаму класу, што вось я сыходжу, што я вось ужо стамляюся, што ўжо вам трэба самім думаць, як будзеце жыць. Рыгор, я вас перапыню, але падобныя ламентацыі ад яго чутны хіба не з пачатку стагоддзя. Здаецца, вот в 2001 годзе он таксама казаў, што да я ўжо наелся, да это ж такая цяжкая ноша. Ну, нясе неяк. Да. Я думаю, што тут ёсць важная розніца тое, што і сам клас пра гэта палітычны пра гэта кажа. Усё ж такі яны гэта таксама ретрансліруюць, да, і на галоўным там
канале ОНТ цяпер увесь час кажется, што вось трэба будзе думаць, як жыць без яго і так далей. То бок калі такое людзі бы гаварылі ў 2001 годзе з галоўнага тэлеканала, то гэтыя людзі бы паехалі на Акрэсціна, да? А тут это можна фармуляваць, пра гэта казаць і гэтак далей. Таму я думаю, што хутчэй за ўсё гэта працэс, які так ці сяк ідзе, і ў прынцыпе Лукашенко таксама ж прымаў гэтыя нейкія крокі, да, гэты несчасны усебеларускі народны сход быў створаны акурат пад гэта. То бок гэта тэма ідзе, якая існуе, да, то бок гэта легальна, можна пра гэта размаўляць, пра гэта думаць, можа быць не празмерна, не хуліганіць, але я думаю, што ўсё ж такі калі гэта сапраўды тут і цяпер, да, пра гэта можна казаць, ну, значит, што яны пра гэта, што яны да гэтага саспяваюць і што яны будуць гэтым займацца. Таму я не думаю, што варта казаць, што ведаеце, што все ставкі ставім, што ў 30-м годзе Александр Лукашенко не будзе прымаць удзел у прэзідэнцкіх выбарах, шмат што можа змяніцца і так далей, але ўсё ж такі сітуацыя рухаецца менавіта туды. І мне падаецца, увесь час, ведаеце, ёсць пэўна там памкненне ў людзей думаць, што вось он ніколі не аддасць уладу. Ну, все ж таки час ідзе. Вось у мяне з Александром Лукашенком ёсць одно падабенство, у мяне таксама баліць калена апошнім часам. І ў мяне ў дні, калі ў мяне баліць калена, я сапраўды пачынаю крыху інакш глядзець на сваё жыццё, шчыра кажучы. Но калі баліць месяц, да, то думаеш, ну ладно, проживем, калі яно пачынае яшчэ мацней балець, ну думаеш, ладно, я расчищаю графік і я еду да лекара. І адпаведна, я думаю, што, канешне, пытанне старэння, яно з'яўляецца, пэўна, самым галоўным фактарам, які ўплывае на тое, што Александр Лукашенко можа падумаць, што сапраўды пора ўжо сыходзіць. А як вы думаеце, это вот пасля 26-го будзе як бы абвешчана урбі і орбі, вот это апошні тэрмін, я буду вырошчваць, так сказаць, пераемніка, ці гэта будзе так вот намёкамі, там какой-то на ОНТ выказванне, что все мы смертны, и нават наш великий Александр Егорович. То есть это вот будет явная, выразная такая линия, что да, вот в 30-м годзе уже поменяется. Ці як бы этого не будзе. Я думаю, што пакуль заўчасна гэта абвяшчаць як бы гораду і народу. Усё ж такі шмат у чым, я думаю, для Александра Лукашенка куды важней з'яўляецца тэма зараз вайны, якую трэба нейкім чынам завяршаць, да, там неяк паўдзельнічаць у ейным завяршэнні, у мірных перамовах і так далей. І вось гэта і з'яўляецца тэмай. А ўжо тое, што там транзіт, пераемнікі, это все пачакае, ўсё ж такі ёсць час наперадзе, я думаю, як яны лічаць. Таму гэта бліжэй, мы гэта пабачым, калі ўжо бліжэй да рашэння, да вынікаў. Ну і зноў жа, я думаю, што мы проста будзем нейкі час бачыць павелічэнню росту значэння некаторых людзей унутры сістэмы, і якія будуць сведчыць пра тое, што вось гэтых пэўных людзей Александр Лукашенко і рыхтуе. Але я не думаю, што ён будзе абвяшчаць там у 25-м годзе, што вось у 30-м годзе вас чакаюць такія людзі. Ўсё ж такі яшчэ вельмі доўга. Яшчэ адна тэма міжнародная, гэта вяртанне амбасадараў. Ну, это як бы тэма палітычных дыскусіяў у беларускай апазіцыі, у дэмакратычных сілах, а ці варта, а можа не варта. Вот на канферэнцыі «Новая Беларусь» Андрей Егоров з адпаведнай прапановай выступіў. Але ну, не Андрей Егоров вызначае, зразумела, палітыку Захаду, но на Захадзе чуюць розныя як бы галасы, бо да гэтага году вот як бы в палітычным полі Беларусі такія думкі ці не выказваліся, ці яны былі маргінальныя, а зараз яны ўжо не маргінальныя. Вот як вы лічыце, магчыма это вяртанне і з матывацыяй не тое, што мы там рэжым падтрымліваем, а мы суверэнітэт Беларусі падтрымліваем такім чынам? Я думаю, што калі рэжым Лукашэнкі пойдзе на выразныя, значныя саступкі, прынамсі ў вызваленні палітвязняў, то гэта пытанне вяртання амбасадараў будзе на павестцы. Калі ж гэтых
зразумелых крокаў з боку рэжыму не будзе, ну тады я думаю, што ўсё ж такі захад сябе не зможа пераканаць у тым, што трэба кудысьці кагосьці адпраўляць. Яны ў нейкай ступені таксама ўжо прызвычаіліся да статус-кво і моцна не перажываюць. Я думаю, што на захадзе ўсё ж такі ўжо вельмі шмат галасоў, якія кажуць, ну слухайце, мы не можам рабіць для суверэнітэта Беларусі больш, чым робіць Александр Лукашенко. Калі ён супраць суверэнітэта Беларусі, то як мы можам яго падтрымліваць? Ну, у сэнсе гэта суверэнітэт. Калі Александр Лукашенко не хоча выходзіць з-пад залежнасці Расіі, ну і што мы можам тут зрабіць? Я думаю, што ўсё ж такі гэта вельмі выразныя пасылы, якія ёсць на захадзе. Калі Александр Лукашенко захоча выходзіць з-пад расійскай залежнасці, захоча аднаўляць нейкія стасункі з захадам, я думаю, захад будзе гатовы гэта падтрымаць. Усё ж такі на захадзе ёсць зразумелы прынцып узаемнасці. Калі вы штосьці для нас робіце, калі вы нас чуеце, то і мы можам з вами штосьці рабіць. Калі ж гэтага прынцыпа ўзаемнасці няма, калі перамовы ўвесь час нейкія складаныя, марудныя, да, я думаю, што, напрыклад, перамовы адносна вызвалення Анджэя Падчобута, которые цягнуцца ўжо невядома колькі, яны яскрава паказваюць захаду, што няма куды спяшацца, што нас там не чуюць. І, адпаведна, прычын вяртаць амбасадараў, там весці нейкія перамовы на яшчэ большым узроўні, вышэйшым узроўні, мне падаецца, тут досыць складана адшукаць. І нарэшце апошняе пытанне. Лёс дэмакратычных сілаў, стасункаў захаду з дэмакратычнымі сіламі. Ну, тут варта, дарэчы, правесці такое міжнароднае параўнанне, што ў свеце шмат аўтарытарных дзяржаваў. В гэтых аўтарытарных дзяржавах ёсць апазіцыя. Шмат дзе рэжымы настолькі жорсткія, што эта апазіцыя пераважна знаходзіцца в эміграцыі. Але, здаецца, ніводнай з іх няма нейкага аднаго выразнага лідара, які быў бы прызнаны, ну, прынамсі, лідарам дэмакратычных сілаў. Самых розных краін, не толькі постсавецкіх. Азербайджан, Кітай, Егіпет, В'етнам. Пералічваць можна. Паўсюль в гэтых краінах ёсць апазіцыя. Многа дзе за мяжой. Вот нічога падобнага на ролю, на статус Ціханаўскай ні ў кого няма. І так выглядае не таму, што яны там сварацца паміж сабой. Ну, понятно, што сварацца. Все адзін з адным сварацца. Но такой ролі няма. А будзе, застанецца пасля 26 студзеня такая роля Ціханаўскай. Унікальная. Я думаю, што шмат што залежыць, конечно, ад агульнага кантэкста, ад таго, як будуць ісці перамовы адносна вайны, калі яны нагул будуць, якая будзе дынаміка ў рэгіянальнай бяспецы. Але калі уявіць сабе, што ўсё будзе больш-менш так, як цяпер, то хутчэй за ўсё гэты статус захаваецца. І ў любым разе захаду патрэбны будзе хтосьці, да каго яны могуць звяртацца як да прадстаўнікоў, як да прадстаўніка пэўнай часткі беларускага грамадства. Калі ж будзе нейкая іншая дынаміка у выпадку вайны ці вызвалення палітвязняў, то зразумела, гэта новая сітуацыя будзе нараджаць патрэбу ў нейкіх новых лідарах, будзе нараджаць патрэбу ў нейкіх новых падыходах і гэтак далей. Калі вось гэта адбудзецца, калі будуць адбывацца змены, то я думаю, што можна чакаць, што будуць нейкія новыя асобы ў апазіцыі, ці будуць перафармуляваныя стаўленне захаду адносна тых ці іншых прадстаўнікоў беларускай апазіцыі ў эміграцыі. Калі будзе дынаміка, то, конечно, там ужо трэба будзе глядзець, і хутчэй за ўсё будзе больш зразумела, якім чынам захад ставіцца да Лукашэнкі і так далей. Таму неяк вось так. А адсутнасць дынамікі, мне падаецца, што гэта акурат той момант, который спрыяе таму, каб хутчэй за ўсё все людзі засталіся пры сваім. Добра, дзякуй вялікі. Я нагадаю, што з намі быў доктар паліталогіі, кіраўнік праекту беларускай ініцыятыва брытанскага Chatham House Рыгор Астапеня. А затым, як будуць разгортвацца падзеі далей і дзе апынецца Беларусь пасля 26 студзеня 2025 году, вы, шаноўныя гледачы, можете сачыць на YouTube-канале Радыё Свабода. Дзякуй, да пабачэння.